Прэзідэнт Інданезіі Прабоў Суб'янто патлумачыў свой нечаканы візіт у Беларусь 15 ліпеня перамовамі пра прастаўкі угнаенняў. Але угнаенні Беларусь у Інданезію пастаўляла і раней. Навошта насамрэч прыездам з Еўропы інданезійскі прэзідэнт мог наведваць Лукашэнку, разбіралася Ірына Дорофейчук. 3 таких великих человека вместе с вами здесь у меня были в гостях. Прымаючы прэзідэнта Інданезіі ў сваім палацы Азёрнай, Лукашенко параўнаў Суб'янта з Пуцінам і Сі Цзіньпінам, якіх таксама прымаў у хатніх умовах. Пра што ж размаўлялі два лідары падчас сустрэчы, стала вядома толькі напярэдадні вечарам. Адной з тэмаў было магчымае пашырэнне супрацы ў сектары гандлю сыравіннымі таварамі і забеспячэнне патрэбаў ва ўгнаеннях. До 2020 года Индонезия уваходила ў чацвёрку найбуйнейшых импортеров белорусских калийных угнаенняў пасля Китаю, Индии и Бразилии. Однако у 2021 продукция Беларусь калию трапила под секторальные экономичные санкции. Годом позднее Европа закрыла импорт калию за соагрессию режиму в войне с Украиной. С введением санкций вот эти поставки удобрений в Индонезию, они не прекратились, они продолжались, и, собственно говоря, они продолжаются. И, сейчас мы не знаем, но, по крайней мере, по прошлому году, да, мы довольно уверенно можем сказать, что они продолжаются. Там стоимость этих поставок была порядка $80 миллионов. Але агулам рынок імпорту беларускіх калійных угнаенняў змяншаецца. Калі да абмежавання ў Беларусі належала 9% усяго калію, што прадаваўся ў свеце, то ў 2024 гэтая доля зменшылася да 6%. Напрыклад, толькі ў Кітай за першыя 2 сёлетнія месяцы Беларусь прадала на 2,1% калійных угнаенняў менш, чым за адпаведны леташні перыяд. Да таго ж еўразвяз з пачатку ліпеня павысіў мыта на угнаенне і сельскагаспадарчую прадукцыю з Беларусі і Расіі. Таму зарабляць у рэжыму атрымліваецца ўсё менш. Звяртае на сябе ўвагу заява Сергея Рачкова. Гэта старшыні камісіі па міжнародных справах і бяспецы Савета Рэспублікі Лукашэнкаўскага парламента. І ён прама кажа пра тое, што Інданезія, і гэта цытата, аказвае садзейнічанне Беларусі ў абыходзе заходніх санкцый. Яшчэ адна галіна супрацы паміж дзвюма краінамі вайскова-прамысловая. У гэтым годзе вясной у Інданезіі знаходзілася дэлегацыя Міністэрства абароны і Дзяржаўнага ваенна-прамысловага камітэта Беларусі. Таксама беларуская дэлегацыя Міністэрства абароны прымала ўдзел у абарончай выставе «Индодефенс 2025». Прэзідэнт Інданезіі заехаў да Лукашэнкі на шляху з Еўропы. 14 ліпеня Прабоў Суб'янта быў у Парыжы, дзе разам з Эмануэлем Макронам удзельнічаў ва ўрачыстасцях з нагоды дня ўзяцця Бастыліі. Да гэтага ў Брусэлі яго прымала кіраўніца Еўракамісіі Урзуля фон дэр Ляен. Я вельмі радая паведаміць, што мы толькі што дасягнулі палітычнай дамоўленасці у амбіцыйным пагадненні пра свабодны гандаль пасля 10 гадоў перамоваў. Гэта ўсеахопнае пагадненне эканамічнага партнёрства. Рызыкаваць еўрапейскімі перспектывамі дзеля супрацы з Лукашэнкам Прабоў Суб'янта наўрад ці бы стаў, мяркуе Андрэй Махоўскі. Экспорт может вырасти в 2 раза, до $60 миллиардов. Да? То есть для Индонезии это очень важное соглашение, и 100% оно гораздо важнее, чем какие-то поставки калийных удобрений из Беларуси. Тым болей, што па імпарце тавараў з Інданезіі ўжо ударыў Трамп. Паводле новага пагаднення Злучаныя Штаты ўвядуць 19% мыты з умоваю, што краіна не робіць люстраных надбавак на амерыканскія пастаўкі. Ірына Дорофейчук, Белсат. У Магілёве працягваюць ліквідаваць наступствы непагадзі, якая прайшлася рэгіёнам 10-11 ліпеня. Для ацэнкі хады працуе сёння ў Магілёў прыехаў міністр надзвычайных сітуацыяў Вадзім Сіняўскі. Решены вопросы по освобождению проезжей части, всей инфраструктуры, обеспечена жизнедеятельность населения. Есть повреждения домов, есть повреждения зданий, учреждений, есть повреждения транспортной инфраструктуры, личного транспорта людей. Это все сейчас учитывается. К сожалению, количество повреждений увеличивается после того, как мы пошли к людям и начинаем работать. Праз тыдзень пасля непагадзі прадпрыемства Магілёў хімвалакно ўсё яшчэ застаецца без электрычнасці. 2 жалезабетонныя апоры электрычных дратоў зламаныя, цытата, практычна напалам. Абрынулася эстакада для кабеляў паміж будынкамі. Аднаўленчыя працы ідуць кругладзённа. Электрычнасць абяцаюць вярнуць да 19 ліпеня. Цалкам жа зліквідаваць пашкоджанні інфраструктуры спадзяюцца да зімы.
Прадпрыемствы і арганізацыі банкрутуюць, не аплаціўшы рахункаў пастаўляльнікам і заробкаў сваім працаўнікам. Ініцыятыва «Белпол» перадала нам справаздачу Нацыянальнага статыстычнага камітэту дзейнаму прэм'еру Александру Турчыну аб пратэрмінаванай запазычанасці па заробках станам на 1 ліпеня. 21 мільён рублёў не дайшоў да людскіх гаманцоў, і частка гэтых грошай не трапіла да дзяцей-сірат. Юля Тяльпук з падрабязнасцямі. Здавалася б, на алкагольную прадукцыю высокі попыт, аднак і ў гэтай галіне прыбыткі не гарантаваныя. Напрыклад, таварыства «Берасцейскае піва» у лідарах Берасцейскай вобласці паводле нявыплат заробкаў сваім працаўнікам. Гэта звесткі Белстату, але не з галоўнай старонкі. Мы прааналізавалі перахопленую Белполам статыстыку станам на 1 ліпеня, адрасаваную прэм'еру Александру Турчыну. Запазычанасці ў заробках маюць 58 арганізацыяў, 19 з іх знаходзяцца ў працэсе ліквідацыі. Недаплачаная працаўнікам сума 21 мільён рублёў. З яе 62 300 не пералічаныя на выплату аліментаў, кампенсацыю выдаткаў, затрачаных дзяржавою на ўтрыманне дзяцей на дзяржаўным забеспячэнні. Але за гэтай сумаю стаяць недаатрыманыя, напрыклад, дзецьмі-сіратамі сродкі на кнігі, забаўкі, адзенне і гэтак далей. На графіцы бачыце найбуйнейшых няплатнікаў заробкаў у першым паўгоддзі сёлета. У 5 вобласцях і сталіцы. Sports Developments – абсалютны чэмпіён, які павінен працаўнікам амаль 6 мільёнаў рублёў. На Гомельшчыне лідаруе Гомель Капіталбуд, на Гарадзеншчыне Захад Хімсервіс, на Віцебшчыне Націвіта. А звесткі па Магілёўскай вобласці чамусьці не трапілі ў справаздачу. Калі гэта будзе дзяржаўнае прадпрыемства, такое можа быць, шансаў вельмі мала у работнікаў, каб взыскаць хоць нешта, калі яны будуць ліквідацыі ці банкротстве ці іншым. Таму што можна зацягваць шмат часу і працэдур банкротства і гэтак далей. Яшчэ ў чэрвені арганізацыяў пратэрміноўнікаў у заробках у Беларусі было на 15 менш. У ліпені да 58 падлічаных Белстатам даўжнікоў з дзяржаўнай і змяшанай формай уласнасці дадаліся 14 прыватнікаў са спісу Міністэрства працы. Ад імя чыноўнікаў мы лёсава патэлефанавалі ў таварыства з абмежаваную адказнасцю «Біяэнергетычнае рашэнне», якое не сплаціла заробкі 6 працаўнікам. Есть ли вообще хоть какая-то надежда, что мы сократим количество этих людей? Нет, надежды нет. Эти люди просто не работали, и там как все это объяснить даже, результатов их труда нет. Спрэчныя сітуацыі ў такіх выпадках будуць разглядацца ў эканамічных, а некаторыя і ў крымінальных судах. Галоўнае, раіць адвакатка, назіраць за сітуацыяй. Калі вам не выплацілі належных грошай, а арганізацыя знаходзіцца ў ліквідацыі, трэба выставіць ліквідатару патрабаванне крэдытора. Але ж, калі ж прадпрыемства ўжо ў працэсе банкротства, давядзецца спаганяць грошы ў прыватным парадку з былога наймальніка. Не шмат хто даводзіў гэта да лагічнага канца, таму што субсідыярная адказнасць і гэтыя ўсе штукі, яны каштуюць грошай. Але ўсё, што тычыцца насамрэч заробкаў і трудавых всякіх пытанняў, тут няма ніякай госпошліны. А таму паслугі адваката будуць таннейшымі, а ў судзе першай інстанцыі можаце разлічваць на бескаштоўныя паслугі адваката. Не лішнім будзе праверыць таксама, ці арганізацыя заплаціла ўсе складкі ў ваш пенсійны фонд. Юлія Тяльпук, Белсат. Польша і Літва выказаліся рэзка супраць правакацыяў на мяжы, якія ладзяцца рэжымам Лукашэнкі. Абедзве краіны падалі ноту пратэсту прадстаўнікам беларускага боку. Чым менавіта незадаволеныя суседзі і да чаго гэта можа прывесці, распавядзе Аліна Скрабунова. Польская памежная ахова скіравала ноту пратэсту беларускаму боку наконт інцыдэнту, што адбыўся напярэдадні ў памежнай зоне. Адзін з мігрантаў кінуў польскага памежніка бутэльку з паліўнай сумессю. Ta sytuacja, która się wydarzyła... Мы вельмі сур'ёзна ставімся да сітуацыі, што адбылася пазаўчора з кідком кактэйлю Молотава на польскі бок. Гэтага б не адбылося без спецслужбаў Беларусі, і мы будзем рашуча пратэставаць, бо Беларусь нясе адказнасць за тое, што адбываецца на яе баку. І відавочна, што такая сітуацыя – гэта спроба правакацыі. На ноту ўжо адрэагавалі ў Міністэрстве замежных справаў нашай краіны. Як зазначыла ведомства дзяржаўнаму выданню «Беларусь сегодня», гэткім чынам краіны еўразвязу намагаюцца перакласці адказнасць за міграцыйны крызіс на Беларусь, але не падтрымліваюць стасункаў з нашай краінай для залагоджвання праблемы.
Белорусский режим показывае, што такая опцыя зноў вярнуцца да мігранцкага крызісу у іх заўсёды ў кішэні. І гэта іх адна з невялікіх казырных картаў, яны заўсёды могуць да гэтага вярнуцца. Варшава заяўляе, што на гэты раз яна мае рычагі адказаць больш рэзка і не будзе так доўга, як першы раз у 2021 годзе цярпець гэты мігранцкі крызіс. Польшча не адзіная краіна, што скіравала прэтэнзію Беларусі. Суседняя Літва даслала адпаведны пратэст у сувязі з залётам расійскага беспілотніка Гербера з беларускай паветранай прасторы на тэрыторыю краіны. Пачынаецца зноў пратэсту, што зноў-такі не такая і частая з'ява. Гэта даволі рэдка бывае, і гэта ўжо даволі моцны дыпламатычны крок. Гэта не, скажем так, закулісны нейкі абмен думкамі, а гэта ўжо публічны крок, які кажа пра даволі моцнае незадавальненне тымі ці іншымі дзеяннямі. Мінулы тыдзень стаў рэкордным паводле колькасці залётаў расійскіх дронаў на тэрыторыю Беларусі. Выданне «Флагшток» паведамляе пра не менш за 59 такіх выпадкаў. Усе яны беспасярэдня звязаныя з расійскімі атакамі па ўкраіне. Таксама гэта сведчыць пра тое, што расейцы зноў пачалі выкарыстоўваць тэрыторыю Беларусі, беларускае неба, як тэрыторыю, праз якую яны атакуюць Украіну. Вядома, беспілотнікі не застаюцца незаўважнымі для жыхароў. Выданні Гомельскай вобласці пачалі публікаваць інструкцыі, што рабіць, калі знойдзеш аскепкі дрона. Расійскія дроны камікадзе тыпу шахет, якія прылетаюць на тэрыторыю Беларусі, гэта такая смяротная латарэя, у якую расейцы гуляюць з беларусамі. Такая сабе руская рулетка, калі ты не ведаеш, які з гэтых дронаў пралеціць над Беларусію, не вернецца, а які з іх упадзе на Беларусі, або збітыя аскепкі гэтага дрона беларускай авіяцыяй таксама могуць упасці на галову беларусаў, і невядома, дзе яны выбухнуць, у паветры ці на зямлі. Акурат на гэтым тыдні Еўрарадыё са спасылкаю на украінскую разведку паведаміла, што адзін з расійскіх БПЛА быў збіты беларускім бокам. Аскепкі, кажа крыніца, упалі на тэрыторыі Гомельшчыны. Аліна Скрабунова, Белсат.